ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Веселіся, Єрусалим, зберітеся усі, хто любить його. Радуйтеся ви, хто був засмучений, тешьтеся і черпайте з криниці вашого сутешення. Гэтымі словамі антифоны на ўваход распачынаем святую імшу у чацвёртую нядзелю Вялікага посту. Сённяшняя нядзеля называецца Гаудэрэ, прабачце, Лятарэ, нядзеля радасці. Калі так паглядзець, ужо палова Вялікага посту за намі. Яшчэ пару тыдняў і будзем перажываць вялікія святы з мёртвых паўстання Пана. І сённяшні дзень, сённяшняя нядзеля з'яўляецца тым момантам, каб паразважаць над тым, як я перажываю гэты святы час Вялікага посту. Ці не змарнаваў я гэты пражыты час, ці сапраўды якісьці духоўны плён з гэтага Вялікага посту ўжо ёсць, ці проста гэты перажываю час як звычайны перыяд. Менавіта каб у гэты дзень, у сённяшні дзень, чацвёртую нядзелю Вялікага посту, можа адысці ад сваіх пастановаў і паглядзець на сябе збоку, паглядзець, як я перажываю гэты Вялікі пост. Яшчэ ёсць час, каб змяніцца. Яшчэ ёсць час, каб навярнуцца, каб гэты час на вяртанне не прайшоў дарма, але каб прынёс духоўныя плёны, вялікія плёны, каб мы з мёртвых паўсталі з нашай грахоўнасці. Падчас святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлых сям'і Федаровіч, для Стэфана ў 21-ю гадавіну пасля смерці Зофіі, сям'і Сіманенка, для Ірыны, Мікалая, Валянціна і Леаніда. А на пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкамі і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Прошу Найсвятейший, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Боже, Ты праз Свайго Сына спрадвечнае Слово яднаеш з сабою род чалавечы. Дай просім, каб са шчырай адданасцю і з жывой верай люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання другої книги Кронікаў. У тыя дні
Усе кіраўнікі святароў і народу памнажалі беззаконне сваё, ідучы следам за ўсёй агідай язычнікаў, і зняславілі дом Пана, які ён асвяціў у Єрусаліме. І Пан Бог айцоў іхніх пасылаў штодня праз пасланцоў сваіх, устаючы рана перасцярогі, бо шкадаваў народ свой і жыллё сваё. Але яны здзекваліся з пасланцоў Бога і пагарджалі словамі ягонымі, і насміхаліся з прарокаў ягоных, пакуль не ўзняўся гнеў Пана на ягоны народ і не было больш ніякага ратунку. І падпалілі ворагі дом Божы, і разбурылі муры Єрусаліма, і спалілі ўсе умацаванні агнём. А ўсё, што было каштоўнае, знішчылі. Тых жа, хто пазбегнуў мяча, павялі у Бабілён, дзе яны сталі слугамі караля і сыноў ягоных, пакуль не пачаў валадарыць кароль персідскі, каб споўнілася слова Пана, сказанае вуснамі Єраміі. Пакуль зямля не нацешыцца суботамі сваімі, ва ўсе дні спусташэння свайго будзе святкаваць шабат на працягу 70 гадоў. У першы год валадарання караля персаў Кіра, каб споўнілася слова Пана, сказанае вуснамі Єраміі, Пан абудзіў дух Кіра, караля персаў, які загадаў абвясціць ва ўсім валадарстве сваім пісьмова і вусна, кажучы: «Так кажа Кір, кароль персаў, усе валадарствы зямныя даў мне Пан, Бог нябёсаў, і ён наказаў мне пабудаваць яму дом у Єрусаліме, што ў Юдэі. Хто з вас паходзіць з народу ягонага, няхай ён ідзе туды, а Пан Бог ягоны няхай будзе з ім». Гэта Слова Божае. Узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Над реками Бабилона сядели мы и плакали, коли успоминали про Сион. На вербах посярод яго повесили мы наши арфы. Узниму Єрусалим на вершиню моей радости, бо тыя, хто узяў нас у полон, потребовали от нас песняў, а прыгнятальнікі нашыя вяселля. Заспявайце нам одну з песень Сіёну. Узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Як же нам спяваць песні Пана на чужой землі, калі забуду цябе, Єрусалим, няхай адсохне моя правіца. Узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Няхай прилипне язык мой до поднябення майго, калі не буду памятаць про цябе, калі не узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Узніму Єрусалим на вершиню моей радости. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог, будучи багатим на милосердность, у своей великой любови полюбил нас, и нас, мертвых за грехов, оживил разом с Христом. Вы, спавлены ласкою,
Ён воскресіў і пасадзіў нас на нябёсах у Хрысце Езусе, каб паказаць у наступных вяках нязменнае багацце сваёй ласкі праз дабрыню да нас у Хрысце Езусе. Бо ласкаю вы збаўлены праз веру, і гэта не ад вас, гэта Божы дар. І не ад учынкаў, каб ніхто не хваліўся, бо мы Яго справа, створаныя ў Хрысце Езусе, для добрых учынкаў, якія Бог загадзя падрыхтаваў, каб мы ў іх жылі. Гэта Слова Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего одинародного. Кожный, кто верить у Его, мае життя вечное. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Jezus сказал Никодему: «Як Мойсей узвысіў змею ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не згінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Хто верыць у Яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны, таму што не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. А суд у тым, што святло прыйшло на свет, але людзі больш полюбілі цемру, чым святло, бо ўчынкі іхнія былі дрэннымі. Таму кожны, хто чыніць зло, ненавідзіць святло і не ідзе да святла, каб не адкрыліся яго дрэнныя ўчынкі. А хто паступае па праўдзе, ідзе да святла, каб яўнымі былі ўчынкі ягоныя, бо яны здзейснены ў Богу. Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Детей запрашаем ближе запрашаем. Пришли сегодня в костел, неделька, так? На улице доброе надворье. Сегодня не доброе? Лепше, чем учора? Лепше. Сегодня сонненько светить, теплей, светлей, так? В костел приходим сегодня, тут так само светло, пригожа. А светло чему? Тому что, скажем, день, тому что солнце светит, тому что свет горит, жарандолі, свечки горят на алтары. И все это, скажем, несе пэўнае святло у наше жыццё, асвятляе нам шлях, асвятляе нам дорогу пэўную, скажем, все не шли, днем, солнце светит, зразумела, что светло дойдем, не спотыкнемся. Калі вечером идем по улице гуляем, что нам дапамагае, что нам освячае наш шлях, нашу дорогу, каб мы не спотыкнулись, здесь не упали? Солнце. Не вечером, поздно. Что нам помогает? Фонары. Фонары горять, добре. А калі фонара нема, то что нам помогает? Свечи. Свечка, добре. Як на рараты приходим. Памятаете, як со свечками приходили? Якая нам так само освячаем? Кожна хіба ў телефоне фонарик есть? Есть, так само можем посветить под ноги, каб дзесьці не упасть, не спотыкнуться. Сёння ў Евангеліі чуем так само пра пэўны такі свет. Але незвычайны гэты свет, не пра сонца гаворым, не пра свечкі, не пра фонарик, а менавіта пра свет Божы. У Евангеліі чуем, як Пан Езус звяртаецца да Нікадэма і гаворыць, што святло прыйшло ў свет, святло гэта Езус Христос, які прыйшоў у свет, але людзі больш полюбілі цемру, бо полюбілі грэшнае жыццё. І таму не зусім хацелі жыць і быць у гэтым святле. Калі штосьці мы зробім добрае, напрыклад, атрымаем добрую адзнаку, ці зробім добры ўчынак, мы гэтым хочам пахваліцца?
Приходимо до хати, одразу ж батькам говоримо, що отримав там 5 десяток з день. Робимо так? Робимо. А коли приходимо до хати, наприклад, со школи, і отримуємо замість 5 десяток 5 двоєк. Хвалимося? Да? Так само розказуєш. Ну, Сашка, ти молодець, справедливий. Але хіба не заўсёды так хочацца гэтым хваліцца, так? Дзесьці хочам так гэта скрыць, каб гэтага незаўважальна не ўбачылі бацькі, пасля можа не получыць трошкі за гэтыя двойкі. Таму нібы так хаваемся ў гэтую цемру. Калі штосьці зробім дрэннае, не зусім хочам гэтым хваліцца. Хочам застацца ў такой, скажам, цішыні, дзесьці ў цемры, каб гэта не было заўважальна, гэта, скажам, штосьці дрэннае. А добрае, наадварот, хочам, каб было ў гэтым святле. Jesús Христос сёння запрашае кожнага з нас, каб мы жылі ў гэтым святле, святле Божай праўды. Ён гаворыць, што ён з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём. Што гэта за дарога? Як вы думаеце? Jesús гаворыць, што я дарога, праўда і жыццё. Jesús Христос з'яўляецца дарогай, калі мы яго наследуем, калі выконваем ягоныя запаведзі, калі жывём па-божаму, значыць, ідзем дарогай. А дарога гэта вядзе куды? Да жыцця з Богам і да жыцця ў праўдзе і справядлівасці. Таму сённяшняя нядзеля, як на пачатку святой імшы заўважыў, зазначыў, што сённяшняя нядзеля з'яўляецца такім, скажам, палова Вялікага посту, калі мы так углядаемся з аднаго боку уперад, бо святы Вялікадня нас чакаюць, яшчэ крыху засталося Вялікага посту, каб папрацаваць, але таксама глядзім і назад, як мы гэты час, святы час Вялікага посту пражылі, ці не змарнавалі мы гэты час, ці гэтых добрых учынкаў мы зрабілі ўжо шмат ці мала. Вось бачым таксама у гэтай нашай великапостнай дэкарацыі у вас пастановы, такія абяцанні, хатнія заданні, пасля крыжовага шляху суботняга, зрабіць сэрцы, зрабіць рукі. І бачым, што гэтых сэрцаў не зашмат, вас тут больш, чым гэтых сэрцаў. Таксама рук не зашмат, а магло бы быць нашмат лепш, нашмат больш. Сэрцы і рукі нашы павінны быць сэрцам і рукамі Пана Езуса. Хатняе заданне на гэты тыдзень атрымалі якое? Каб нашыя ногі былі нагамі Езуса, каб мы ішлі і рабілі гэтыя добрыя ўчынкі, былі гэтымі такімі апостоламі ў сённяшнім свеце, каб рабілі і ішлі добрыя ўчынкі. Таму жадаю сабе і вам, каб гэты час Вялікага посту, які яшчэ перад намі, пару гэтых тыдняў, каб мы яго не змарнавалі, каб сапраўды пастараліся гэты час, святы час, добра, плённа перажыць, каб мы знаходзіліся заўсёды ў гэтым святле, святле Божай праўды, каб ішлі за Езусам, які з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога, святлого святла, Бога сапраўднага, Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якого ўсё сталося, а Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашай згоды, ішоў неба, і з'явіўся Духа Святого, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, трэці дзень воскрес, і ўзышоў на неба, і сядзець праворуч Отца, і кіном будзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго владарства не будзе канца. Міру Духа Святого, Пану Животворцу, який з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророку, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом,
узнесем с верою супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, каб ён указывал людям шлях до Бога, Створителя и Пана всего створения, Тебе просим. Молимся за споведников, каб яны с любовью наставляли грешников и вели их до границы ласки и життя, Тебе просим. Молимся за людей, які знаходяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Тебе просим. Молимся об ласце доброй споведи для тых, хто удзельнічаў у великопостных реколекциях. Тебе просим. Молимся у інтэнцыі Інны, якая сёння азначае свой дзень нараджэння, кіраўнік моладзевага хора, каб добры Бог благословіў на далейшыя гады жыцця, а Маці Божа заўсёды мела ў сваёй апецы. Тебе просим. Молимся у інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечна для памерлых сям'і Федарович, для Стефана і Зофіі, сям'і Симоненко, для Ірыны, Миколая, Валентина и Леонида. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў Хросту ў Вялікую суботу зрабіла наше хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Тебе просим. Всемагутны Боже, Ты сам вылечваеш наши слабости и показываешь шлях до сапраўднага шчасця. Учыні просим, каб мы заўсёды былі верныя Табе, праз Христа Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой и належной пошаной сладать сие за збавление всего свету, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло ў свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святога Хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Hosana, na wyżyniach
Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна ўзяў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягвания. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром, да поможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, про Стефана, Зофію, Ірину, Миколая, Валентина і Леоніда, і про усіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Табе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего Єсуса Христа. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші.
Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцу нашего Иисуса Христа, во Твое владарство и моц. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами». Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Ехоную. Пане, я не варта, я б Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і будь здорова душа. чути на землі, правда для мене, цена моей души, Єзу, кров Твоя. Кров Твоя, лепшая тих слов, без сенсу обяцання, что чудный на землі, правда для мене, цена моей души, Єзу, кров Твоя. Что может смыть наши
Помолимся. Боже, Ты освятляешь кожного чоловіка, які на гэты свет прыходзіць. Освятлі наши души зяннем Твоей ласки, каб думки наши были згодные с Твоей волей, и каб мы шчырым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяти, а покинули йому життя, якое Ты сам гэтаму дитяти предвизначив. Душпастерские объявы, святый ружанец, на гэтым тыдні просим провести наступные ружанцовые группы. У понеділок Маті Божої Родительки, у второк Маті Божої з Люрд, у середу Маті Божої Ларетанської, у четвер Королеви усіх святих, у п'ятницю Маті Божої Ліхенської, у суботу Маті Божої Храмничної, а у неділю о 18 годині Маті Божої Кормячої. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у пятніцу 19 сакавіка урачыстасць святога Юсафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі і галоўнага апекуна касцёла. У гэты дзень біскуп Юзаф Станеўскі, дапаможны біскуп Гродзенскай дыяцэзіі, азначае свой дзень імянінаў, захвочваем да малітвы у яго інтэнцыі. 19 сакавіка ў пятніцу нашай парафіі распачынаем великапостныя рэкалекцыі, які правядзе для нас і з намі ксёндз Яўген Учкуроніц, пробаш парафіі святога Яна Паўла II у Смаргоні. Гэтыя рэкалекцыі будуць для нас падрыхтоўкай да плённага перажывання Великага тыдня і велікодных святаў. Праграма великапостных рэкалекцый наступная у пятніцу 19 сакавіка, святыя імшы з агульнай навукай у 9 і 9:30, пасля святой імшы крыжовы шлях. А 16 гадзіне святая імша з навукай для дзяцей, а 18 гадзіне крыжовы шлях. Гэта набажэнства правядуць сем'і нашай парафіі з асаблівымі разважаннямі і малітвай у інтэнцыі нашых сем'яў. Таму шчыра запрашаем і захвочваем прыйсці ў гэты дзень вечары цэлымі сем'ямі, ахвяраваць свае малітвы за нашыя сем'і, сем'і нашай парафіі, каб у іх заўсёды перамагала любоў, дабро і жыццё. І ў 18:30 святая імша з навукай агульная, пасля святой імшы навука становая для мужчын. У суботу святая імша ў 8, пасля ў 9:30, святая імшы з агульнай навукай, а 16 гадзіне святая імша з навукай для дзяцей, пасля 18 гадзіне крыжовы шлях з удзелам моладзі, у 18:30 святая імша з навукай агульнай, а пасля святой імшы навука для жанчын. Таксама субота – гэта дзень споведзі у нашай парафіі, таму захвочваем і запрашаем, каб скарыстацца сакраменту паяднання. І ў нядзелю, апошні дзень рэкалекцыі, парадак набажэнстваў нядзельны, а пасля вячорнай святой імшы ў 18:30 навука для моладзі. У нядзелю ахвяры, якія будзем збіраць падчас кожнай святой імшы, будуць прызначаны на будову новага касцёла ў парафіі святога Яна Паўла II у Смаргоні, пробашчам якой з'яўляецца ксёндз Яўген, які правядзе для нас рэкалекцыі. За ўдзел у рэкалекцыях і великапостных набажэнствах можна атрымаць ласку поўнага адпусту. У сувязі са складанай эпідэміялагічнай сітуацыяй звяртаемся з просьбай да асобаў пажылога ўзросту, да тых, хто ўжо на пенсіі, хто не працуе. Калі ласка, просім вас прыступаць да сакраменту споведзі у звычайныя дні, падчас святых імшаў, падчас гадзіны міласэрнасці ад 15 до 16 гадзіны. Не адкладайце споведзі на выходныя дні, на суботу ці нядзелю. Гэта дапаможа ў тым, што асобы, якія працуюць падчас тыдня, не будуць стаяць гадзінамі ў калейцы да канфесіяналаў і не будзе тлоку ў касцёле, што таксама важна ў цяперашняй сітуацыі.
У закрысці можна набыць велікодныя паштоўкі. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. На тыдзень працы і абавязку з веры прыміце Божае благасловенне. Пан з вамі. Няхай благасловіць вас Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амин. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Похвалений Єсус Христос.